Пятніца 5 ліпеня. Белсат Зум Віталь Бабін. Вітаю. Навіны з Беларусі і свету вашай увазе. Гаворым пра тое, што сапраўды важна. Пачынаем. Лукашэнкаўская прапаганда ў дзеянні. Траціна памілаваных палітвязняў мусіла выйсці на свабоду цягам месяца, бо сканчаўся іхны тэрмін зняволення. Пытанне часу. Пуцін зноў загаварыў пра адзіную з Беларусю валюту і парламент. У Вялікай Брытаніі будзе новы прэм'ер, кансерватары сыходзяць з ураду. Як з прыходам лейбарыстаў зменіцца палітыка ў дачыненні Беларусі? Прынамсі, 17 палітвязняў былі вызваленыя уладамі за апошнія дні. Паводле службы хуткай гуманітарнай дапамогі траціна вызваленых і так павінна была выйсці на волю цягам месяца. Згодна з інфармацыяй, на волю выйшлі 3 жанчыны і 14 мужчынаў. Частку з іх вызвалілі паводле памілавання, а частку паводле амністыі. Хаця закон аб амністыі не павінен быў закрануць асобаў, датычных да экстрэмісцкай тэрарыстычнай дзейнасці. Служба хуткай гуманітарнай дапамогі зняпраўдзіла, што на волю выпусцілі старых і хворых людзей. Хаця ў спіс вызваленых і трапіў хворы на рак палітык Рыгор Кастусёў, астатнія вызваленыя маладзейшыя за яго і не маюць сур'ёзных праблемаў са здароўем. Імёны большасці палітвязняў не называюцца дзеля іхнай бяспекі. З намі на сувязі сузаснавальнік фонду Байсол Андрэй Стрыжак. Андрэй, вітаю. Добрый день. Што вашай камандзе вядома ўласна пра вызваленых палітычных зняволеных, якія выйшлі на волю вось бліжэйшымі днямі 3 ліпеня прынамсі? Наколькі вядома, працэс яшчэ не спынены, прынамсі новыя прозвішчы і новыя факты вызваленняў становяцца вядомымі штодня. Спадзяемся на тое, што гэта яшчэ не канчатковы спіс. На сённяшні дзень па стане на раніцу 5 ліпеня вядома пра 15 вызваленых чалавек. Гэта прозвішчы, якія дакладна вядомыя. Адзін чалавек пад пытаннем. Нашыя калегі з весны даюць лічбу 16, так што прыблізна так яно дзесьці і ёсць, 15-16 чалавек. Але я так думаю, што калі гэты рэпартаж выйдзе ў эфір, мы будзем ведаць яшчэ пра дадатковыя прозвішчы. Прынамсі, трымаем пакуль пальцы крыжыкам, каб гэты спіс павялічваўся. Вядома, не ўсе гэтыя людзі маюць сур'ёзныя праблемы са здароўем, як Рыгор Кастусёў. Што вашай камандзе вядома на гэты конт? На сённяшні дзень мы бачым, што тая інфармацыя, той пасыл, які распаўсюджваецца дзяржаўнымі сродкамі масавай інфармацыі, што вызваляюцца вось хворыя, бальныя, людзі сталага ўзросту, яно не адпавядае рэчаіснасці. З таго, што вядома, з гэтых вось 15-16 чалавек сур'ёзны дыягназ анкалагічны пацверджаны толькі ў Рыгора Кастусёва. Але ж яшчэ раз хочу падкрэсліць, што відаць, што гэты працэс працягваецца. Можа быць, мы пабачым яшчэ дадатковыя прозвішчы, у тым ліку з гуманітарнага спіса. Але што ўжо можна на сённяшні дзень сказаць, што параўнанні з 1500, не меншым за 1500 чалавекамі, якія сядзяць па палітычных артыкулах, вызваленне такой колькасці палітвязняў, гэта, канешне, больш выглядае як такая піар-акцыя з боку ўладаў. Безумоўна, трэба радавацца за кожнага, хто і кожную, хто праводзіць наступную ноч не на турэмных нарах, а на сваім уласным ложку. Але мы ўсе павінны разумець, што рэжым не стаў мякчэйшы ні на йоту. Бо калі мы параўноўваем лічбы, то мы бачым, што на 15-16 выпушчаных палітвязняў мы маем 72 арыштаваных толькі ў чэрвені. І гэтыя лічбы ўвесь час растуць, увесь час новыя практыкі рэпрэсіўныя ўводзяцца, якія вельмі моцна ўплываюць на беларусаў, якія не толькі ўнутры краіны, а і па-за межамі. Бо мы ўсе ведаем гэтыя гісторыі, якія тычацца пераследу прадстаўнікоў дыяспары, якія тычацца эканамічнага ціску на іх, арышту маёмасці ў Беларусі, і гэта ўсё нікуды не падзелася. Рэжым не стаў мякчэйшы, і гэта вельмі важна прагаворваць у тым ліку і на міжнародным узроўні. Тым не менш, некаторыя бачаць вось нейкія захады, якія скіраваны ўладамі на вызваленне гэтых палітвязняў, нейкая адліга, чагосьці чакаюць. Ці варта чакаць таксама гэтую адлігу нейкімі хвалямі, ці гэта будзе проста аднаразавая акцыя, піар-акцыя з боку Александра Лукашэнкі? Па-першае, да канца невядома, што стала канчатковай прычынай таго, каб адпускаць хаця б нават такую малую колькасць палітвязняў, бо вельмі шмат розных версій высоўваецца. Гэта і праца дэмакратычных сілаў, гэта і блакада памежных пераходаў з боку Польшы, вось 33-гадзінная, якая была дэманстратыўная магчымасць блакаваць увогуле перавозкі грузаў па чыгунцы, альбо гэта размова прэзідэнта Польшы з кіраўніком КНР.
ніхто дакладна не ведае, дзе і што і як тут спрацавала, чаму сталася так, што людзі выходзяць, галоўнае, што яны выходзяць, у гэтым я згодны з калегамі, але трэба разумець, што не трэба адчуваць нейкую эйфарыю і думаць, што ўсё скончылася і што беларуская ўлада пераходзіць на нейкія новыя рэйкі. Мы бачым, што гэта не так. Бачым, што па-ранейшаму ёсць рэпрэсіі, бачым, што па-ранейшаму ні пра які гуманізм, ні пра якую спагадлівасць да людзей ці пачуццё нейкай віны ці там я не ведаю жаданне замірыцца з таго боку не ўзнікае. Мы бачым гэта і па публічных выступах, па афіцыйнай пазіцыі афіцыйных уладаў, ну і ў прынцыпе па тым, што яны фактычна робяць. Я лічу, што можна будзе лічыць сітуацыю змяніўшыся і казаць пра хоць нейкую адлігу, калі рэпрэсіўныя практыкі спыняцца, калі лічба тых, хто выходзіць, будзе перавышаць лічбу тых, хто садзіцца на абсалютныя паказчыкі. Гэта значыць, што тыя, хто садзіцца, гэта будзе 0, а тыя, хто выходзіць, гэта будзе там нейкая пэўная лічба. Пакуль гэтага нават і блізка не назіраецца. Ці гэта значыць, што аднамаментнага вызвалення ўсіх палітвязняў чакаецца не варта, і гэта будзе адбывацца нейкімі серыямі? На жаль, я тут не буду чалавекам, які прынясе добрыя весці, таму што нішто не кажа пра тое, што беларуская ўлада вырашыла правесці масавую амністыю, масавае вызваленне ўсіх тых людзей, якія сядзяць па палітычных артыкулах. Бо вы дакладна ведаеце, што у беларускай ўлады ёсць вельмі жорсткая пазіцыя па гэтым пытанні. Яны ўсіх намазалі назвы экстрэмісты-тэрарысты і кажуць, што гэта не мае ніякага дачынення да палітычных артыкулаў. І таму вось такая сітуацыя ўзнікае, што яны таксама не могуць тут пайсці на такі масавы крок і адступіцца назад. Ну і плюс мы бачым, што пакуль ёсць сітуацыя агрэсіўнай вайны ва ўкраіне, беларуская ўлада і Мінск афіцыйны зараз маюць вельмі маленькі маневр на міжнародных дачыненнях на сваіх, на міжнародным полі. І таму думаць пра тое, што Лукашенко можа паўнавартасна пачаць сваю любімую гульню у гандаль нявольнікамі, пакуль зарана. Паглядзім, чым скончыцца сёлетняя ваенная кампанія, выбарчая кампанія ў ЗША таксама вельмі моцна на ўсё гэта будзе ўплываць. Таму фактары ёсць для таго, каб нейкія перамены маглі ў беларускім полі адбыцца. Але на сённяшні дзень штосьці прагназаваць і на штосьці спадзявацца вельмі складана. Напярэдадні на палях саміту ШАС Лукашенко сустрэўся з генсекам ААН, і вось новапрызначаны міністр замежных спраў Максім Рыжанкоў кажа, што гаворкі пра права чалавека ў Беларусі там не вялося. Тым не менш, гэтую сустрэчу некаторыя могуць расцэньваць як нейкі крок з боку Арганізацыі Аб'яднаных Нацыяў, каб зноўку звярнуць увагу Лукашэнкі на палітычных зняволеных, ці мае нейкі ўплыў увогуле ААН на Александра Лукашенко ў гэтым пытанні. Мы бачым сітуацыю такім чынам, што усе тры спікера, якія тут у гэтай сітуацыі задзейнічаныя, сам Лукашенко, Максім Рыжанкоў і Гутэрыш, яны кажуць рознае. Больш за ўсё, я думаю, да рэальнасці блізкая прэс-служба генеральнага секретаря ААН, бо ім няма сэнсу штосьці прыдумляць, яны кажуць пра тое, што ў тым ліку казалі пра важнасць датырымання правоў чалавека, вызвалення палітвязняў і ўсе гэтыя пытанні яны там падымались. Я думаю, што так яно і было. Чаму гаспадар Рыжанкоў вырашыў схлусіць? Ну, можа, таму, што хоча прадэманстраваць свою лояльнасць на новым працоўным месцы. Тут няма чаго каментаваць, але самае галоўнае, сустрэча адбылася, сігнал данесены і нейкія прапановы, я так разумею, прагучалі. У першую чаргу гэта тычыцца праграмы развіцця ААН, гэта дастаткова моцнае фінансаванне рэгіянальных праграм, якія традыцыйна робіць ААН у розных частках свету. Магчыма, гэта быў такі прадметная размова пра тое, што спыненне рэпрэсій альбо падвышэнне увагі да правоў чалавека можа прывесці да таго, што гэтыя праграмы будуць пашыраны альбо, наадварот, не скарочаныя хаця б. Але тут самае галоўнае не трапіць у гэтую пастку, што мы бачым такія размовы з боку міжнародных чыноўнікаў, і тут пачынаем чуць пра тое, што нібыта беларускі рэжым становіцца больш мяккі. І гэта ўсё вельмі добра мэтчыцца паміж сопку, і ў такім выпадку
у наших заходніх партнёраў можа скласціся ілюзія альбо нават і не ілюзія, а падмацаванне жаданага, скажем так, погляду на Беларусь. І вось тады ўжо можна будзе і казаць, што ну так у вас там больш-менш все пачынае нармалізоўвацца, давайте ўжо будзем неяк спыняць гэтыя ўсе санкцыйны ціск і все астатняе. Але зразумела, што міжнародныя інстытуцыі гэта адна сіла, а зусім іншая сіла тыя дзяржавы, якія з намі суседнічаюць, якія бачаць гібридныя атакі з выкарыстаннем міграцыйнага крызісу, якія бачаць сітуацыю з засіллем спецслужбаў, ну і вельмі шмат чаго яшчэ бачаць, у тым ліку і ваенную пагрозу з боку альянса Лукашенка і Пуціна. І вось я думаю, што ад гэтых гульцоў рэгіянальных таксама вельмі шмат што будзе залежаць у развязанні беларускага крызіса. Андрэй, яшчэ одно пытанне. Ці, на твой погляд, бяспечна палітвязням, якія зараз вызваліліся, заставацца ў Беларусі? Тут праблема комплексная. Тое, што мы бачым з вызваленымі палітвязнямі, якіх мы апекуем ужо некалькі год, то людзі праходзяць праз пэўныя пункты разумення, што у той краіне, дзе яны знаходзяцца, жыць вельмі складана. Бо, па-першае, гэта прэвентыўны надзор, у якім міліцыянеры могуць прыйсці да цябе да хаты ў любы час сутак і праверыць, што ты там робіш. А другое, гэта тое, што людзі, якія выйшлі з турмаў, як правіла, маюць разбуранае здароўе, ментальнае і фізічнае. Гэтыя людзі маюць вельмі вялікія праблемы з сацыялізацыяй. Сем'і такіх людзей вельмі часта распадаюцца. З гэтымі людзьмі не хочуць заключаць трудовыя дамовы і ўвогуле браць на працу не толькі дзяржаўныя установы, а і недзяржаўны сектар, бо, па-першае, баяцца, па-другое, шмат па ком ёсць дакладная дырэктыва не браць на працу. У выніку людзі выкінутыя проста на узбочча дарогі жыцця, і шмат у каго з іх не застаецца проста іншага выйсця, як выязджаць з краіны. Самае галоўнае ведаць і памятаць, што тыя людзі, якія выходзяць з турмаў, яны маюць магчымасць атрымаць дапамогу ў службе хуткай гуманітарнай дапамогі. Гэта кааліцыя, якую мы стварылі разам з Байхелпам, СДЖ і Дысідэнт Бай. І вось такія намаганні 4 структур, 4 наших фондаў, арганізацый. Мы робім усё для таго, каб гэтых людзей хоць неяк падтрымаць і сацыялізаваць і даць ім другі шанец на жыццё. Дзякуй вялікі за вашу працу і за гэтую размову. Дзякуй вялікі. Палітзняволеную Паліну Шаранду-Панасюк этапавалі ў лякарню ў Навінках на псіхіятрычную экспертызу. Это ўжо 4-я такая экспертыза. Муж жанчыны Андрэй Шарэнда напісаў у Фэйсбуку, што гэта чарговая праява катаванняў і здзекаў з Паліны. Пра іншыя падзеі ў Беларусі і свеце ў наступным матэрыяле. Святлана Ціханаўская ўжо год не мае звестак пра свайго мужа, якога рэжым Лукашэнкі трымае за кратамі. Летась 5 ліпеня ў адным з праўладных тэлеграм-каналаў апублікавалі відэа з Сергеем Ціханаўскім у камеры. З таго часу палітвязня трымаюць у рэжыме інкамунікада. У зняволенні Сергей Ціханаўскі правёў ужо больш за 4 гады. Яго пакаралі 18 гадамі калоніі ва ўмовах узмоцненага рэжыму. Гаварыць пра адзіную валюту і адзіны парламент Беларусі і Расіі пакуль зарана. Гэта клічыць Уладзімір Пуцін. Маўляў, найперш трэба як след умацаваць нашы адносіны ў сферы эканомікі. Паводле Пуціна, Беларусь і Расія ідуць па шляху, закладзеным у дамове аб стварэнні саюзнай дзяржавы. Прэм'ер-міністр Угоршчыны Віктар Орбан прыляцеў у Маскву на сустрэчу з Уладзімірам Пуціным. Візіт не мае дачынення да старшынства Угоршчыны ў Радзе Еўразвязу, а адбываецца выключна ў межах двухбаковых адносінаў паміж Будапештам і Крамлём. 3 дні таму Віктар Орбан сустракаўся з Уладзімірам Зеленскім у Кіеве, дзе прапанаваў украінскаму лідару спыніць агонь і пачаць мірныя перамовы з Расіяй. Зеленскі адмовіўся. У Жлобіне закрыты ў аўтамабілі Хаскі сеў за стырно і паехаў. Вядома, яго кіраванне хутка скончылася ДТЗ. Машына з сабакам урэзалася ў іншы аўтамабіль на паркоўцы. Як паведамляюць відавочцы, аўта стаяла на перадачы. Створаная петыцыя за Гаррі Поттера па-беларуску. Падпісанты петыцыі просяць агенцтва Blair Partnership даць выдавецтву Янушкевіч дазвол на публікацыю кніг на беларускай мове. Папярэдняе агенцтва адмовіла выдавецтву на падставе таго, што Беларусь ёсць суагрэсарам у вайне Расіі супраць Украіны. 14-гадовае кіраванне кансерватараў у Вялікай Брытаніі скончылася. Па выніках датэрміновых парламенцкіх выбараў перамаглі лейбарысты.
Кір Стармер будзе новым прэм'ер-міністрам, Рышы Сунак прызнаў паразу. Лейбарысты атрымалі ўжо як найменей 412 месцаў з 650 у палаце грамадаў. Паразу кансерватараў на выбарах у Вялікай Брытаніі мясцовыя медыі тлумачаць хутчэй іхнай непапулярнасцю, чым энтузіазмам у адносінах да лейбарыстаў. За апошнія 14 гадоў у краіне ўпершыню з сярэдзіны мінулага стагоддзя зафіксавалі зніжэнне ўзроўню жыцця. Сярод прычынаў называюць пандэмію каранавіруса і гэтак званы Брэкзіт. З намі на сувязі палітолог Алесь Лагвінец. Падар Алесь, вітаю вас. Добрый день. Скажыце, чаму брытанцы абралі лейбарыстаў? Ці гэта сапраўды змяніліся іхныя палітычныя прыхільнасці, ці проста стаміліся ад кансерватараў за гэтыя 14 гадоў? Ну, я думаю, тое, і ў кожным выпадку, гледзячы на кампанію і на пасланне лейбарысцкай партыі, яны казалі пра змены, яны казалі пра тыя праблемы, якія ёсць у Великабрытаніі, то відавочна гэта жаданне зменаў. Гэта, магчыма, таксама расчараванне ў кансерватыўнай партыі, што тлумачыцца, магчыма, вялікімі, можа быць, спадзевамі, якія ўскладаліся на гэтую партыю, і таксама на тое, што гэтая партыя абяцала па выніках Брэксіту выйсця з еўрапейскага звязу. Ну, рэчаіснасць ёсць іншай, і мы бачым, што сёння гэтая партыя, учора яна разгромна прайграла падчас выбараў. Разам з тым бачым, якія скандалы суправаджалі прадстаўнікоў гэтай партыі. Да прыкладу, апошні былы банкір і зяці індыйскага мільярдэра Рышы Сунак рабіў паездкі па краіне выключна на верталёце, нават не ведае, як запраўляць бензінам аўтамабіль. Ліз Трас ледзь не пахавала пенсійную сістэму, усяго там за 49 дзён свайго кіравання урадам. Борыс Джонсон ладзіў рознага кшталту імпрэзы падчас лакдауну. Ці лейбарысты, на ваш погляд, будуць больш асцярожнымі, гледзячы на тое, як паводзілі сябе кансерватары? Першае, што брытанская палітыка вядомая тым, што ў ёй час ад часу здараюцца скандалы, гэта якраз ёсць у нечым адзнакай здаровай публічнай дыскусіі таго, што вельмі моцныя медыі, якія звяртаюць на такія рэчы увагу. То бок тут цяжка прагназаваць наперад, ці будуць якісьці іншыя скандалы, але ў кожным разе мы бачым, што выбар зроблены на карысць іншай партыі, і у сукупнасці, як прызнаюць самі кансерватары, палітыка кансерватыўнай партыі сёння не адпавядае чаканням, каштоўнасцям бальшыні брытанцаў. І з гэтага гледзячы, я думаю, што пачнецца праца кансерватараў адносна пераасэнсавання таго, што яны прапановваюць сваім суграмадзянам і якім чынам яны будуць далей дзейнічаць. У кожным разе мы можам сказаць, што падведзеная пэўная рыса, і вось я толькі што праглядзеў зварот цяперашняга, сённяшняга новаабранага прэм'ера Кіра Стармера, які сапраўды вельмі часта паўтараў слова змены. То бок ён стараецца адпавядаць тым чаканням, якія сёння ёсць у брытанскім грамадстве. На ваш погляд, ці гэтыя змены ў краіне туманнага Альбіёну могуць запусціць змены ў тым ліку і ў Еўропе? Бачым, таксама у Францыі адбываюцца выбары, і зараз другі тур хутка будзе. Набіраюць абароты ўсё больш ультраправыя, скрайне правыя сілы. Вы як лічыце? Калі мы кажам пра Великабрытанію, то я думаю, што змены, якія мае на ўвазе зараз Кір Стармер, гэта збольшага змены ўнутранага кшталту ва ўнутранай палітыцы. Гэта і пытанне функцыянавання дзяржаўнай службы, пытанне эканамічнай палітыкі, пытанне, звязаныя з функцыянаваннем, гэта такое вельмі важнае для брытанцаў пытанне нацыянальнай службы аховы здароўя. То бок і таксама пытанне змяншэння беднасці, забеспячэння больш-менш прыстойнага ўзроўню
паляпшэнню жыцця для максімальнай колькасці грамадзянаў. Калі мы кажам пра знешнюю палітыку, то я думаю, што палітыка Великабрытаніі моцна не зменіцца, прынамсі ў тым, што тычыцца нашага рэгіёну. Тут я думаю, што будзе пэўная пераемнасць, даволі істотная пераемнасць, бо Великабрытанія, можна так сказаць, палітычная класа Великабрытаніі збольшага падзяляе аднолькавыя падыходы адносна палітыкі, прынамсі ў дачыненні да Расіі ці ў дачыненні да вайны ва ўкраіне. І з гэтага гледзяча, я думаю, што вялікіх зменаў не будзе. Магчыма, будзе большае збліжэнне з еўрапейскім звязам. Пабачым, як будзе пазіцыянавацца новы ўрад і якія будуць магчымасці. Можа быць, будзе новая дамова з еўрапейскім звязам. Я не думаю, што размова будзе ісці пра вяртанне Великабрытаніі, хаця большасць брытанцаў і шкадуюць пра Брэкзіт, пра выйсце з еўрапейскага звязу. Але я думаю, што будзе паступовае збліжэнне па канкрэтных пытаннях. Дарэчы, літаральна праз, здаецца, 10 дзён у Бірмінгеме, калі я не памыляюся, будзе адбывацца вялікі сход лідараў усёй Еўропы еўрапейскай палітычнай супольнасці. І якраз новаабраны прэм'ер Великабрытаніі мае магчымасць распавесці і прадставіць сваю знешнюю палітычную лінію. Бачым, што Вялікая Брытанія паступова пашырае захады санкцыйныя адносна афіцыйнага Менску. І тут бачым, што Лукашенка вельмі часта спрабуе манеўраваць, і калі змяняюцца нейкія палітычныя сілы, я, напрыклад, з Польшай, ён пачынае заігрываць. Ці паспрабуе рэжым у Менску, на ваш погляд, наладжваць зараз сувязі з Лонданом? Яны робяць, в сэнсе, рэжым зараз і, так бы мовіць, служкі рэжыму робяць якісь крокі. Ясна, што гэта ініцыявана з самага верху, каб паказаць, што яны гатовыя да якогасьці дыялогу. Зразумела, што прычыны гэтага выключна, скажем так, эканамічныя і геапалітычныя, то бок яны разумеюць, што яны зайшлі у тупік, і таму могуць дэкларацыйна штосьці казаць, але з іншага боку, трэба таксама добра разумець, што Великабрытанія, чаму яна такая актыўная і у пытанні, напрыклад, вайны Расіі супраць Украіны, акупацыі, ўварвання Расіі супраць Украіны, гэта таму, што яна адна з краінаў-падпісантак разам з ЗША і з Расіяй, але Расія, відавочна, сваё слова не вытрымала, якраз наадварот дзейнічае. Падпісанне гарантыяў бяспекі як для Украіны, так і для Беларусі. І бяспека ў нашым рэгіёне гэта таксама дэмакратычная бяспека, гэта таксама бяспека, якая прадугледжвае суверэннасць і тэрытарыяльную цэласнасць краінаў, якія існуюць у нашым рэгіёне. І з гэтага гледзяча, я не думаю, што якісьці будуць адмысловыя, калі рэжым пачне хоць якісьці жэсты рабіць, то я не думаю, што на захадзе, тая ж Великабрытанія адразу кінуцца ў абдымкі з рэжымам. Мне падаецца, што рэжым даўным-даўно згубіў вераемнасць, яму немагчыма давяраць, і я думаю, што ёсць ужо набор чаканняў, патрабаванняў, якія рэжым павінен выканаць дзеля таго, каб хоць з якойсьці доляй сур'ёзнасці на яго паглядзелі. А зараз ён сапраўды ўспрымаецца як марыянетка Расіі з аднаго боку, а з іншага боку як вельмі дыктатарскі рэжым, на чале якога знаходзіцца асоба з неўраўнаважанай псіхікай. Спадар Алі, дзякуй вялікі за гэтую размову. Каляска. Моцны вецер залева і град напярэдадні абрынуліся на Гомель. На Новабелецкім раёне стыхія паламала дрэвы і платы, пашкодзіла дахі дамоў, некаторыя будынкі падтапіла. На шчасце, абышлося без чалавечых ахвяраў. Наступствы стыхіі без каментара.
ставім кропку. Гэта быў Белсат Зум. Зычу спадарству добрых выходных. Яшчэ больш інфармацыі ў нашых сацыяльных сетках. Да сустрэчы на Белсаце.